Віцебская вобласць уваходзіць у тэхналагічны рэжым масавага жніва. Старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў праінспектаваў ход работ з ілюмінатара верталёта. Асцярожна, дзеці! У Віцебску дзяржаўтаінспекцыя пачала абсталёўваць нерэгулюемыя пешаходныя пераходы каля школ і гімназій дадатковымі знакамі. Блакітныя береты, крылатая пяхота і лятаючая гвардыя свой 88-й дзень нараджэння адзначылі паветрана-дэсантныя войскі. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас! Віцебская вобласць уваходзіць у тэхналагічны рэжым масавага жніва. Яго вынік стане адзнакай вялікай рабоце, якую вялі аграрыі паўночнага рэгіёна яшчэ з восені. За ходам упорачнай уважліва сочыць старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. І не з вакна аўтамабіля, а з ілюмінатара верталёта. Маршрут аблёту кіраўнік вобласці выбіраў прама на ўзлётнай паласе. Так карціна работ выявіцца без прыкрасы. На гэты раз цэнтрам увагі сталі Віцебскі, Лёзнінскі, Дубровінскі і Аршанскі районы. Нашы карэспандэнты таксама адправіліся ў палёт. Такі фармат знаёмства Мікалая Шарснёва са жнівом не ўпершыню. З борта вентакрылага ўсё як на далоні, а таму ад вока старшыні аблвыканкама нічога не схаваеш. З вышыні бачна ўсё, як зелянее будучы ўраджай кукурузы, як нарыхтоўваюць кармы, як спее ўбіраецца хлеб. А недзе ўжо ідзе ўспашка і падрыхтоўка глебы пад новы ўраджай. Першай пасадачнай пляцоўкай для верталёта кіраўніка рэгіёна сталі палі рэспубліканскага вытворчага унітарнага прадпрыемства «Вусці» Акадэміі навук Беларусі. Экіпаж камбайнераў вопытнага Олега Кісялёва і навічка Александра Шпака хоць і здзівіўся нечаканай пасадцы верталёта, але мотор свайго палесся глушыць не спяшаецца. У поле выйшлі на днях, таму каштоўная кожная хвіліна. Комбайн новый, второй день, надеемся на хорошие результаты. Урожайность неплохая. У гаспадарцы сёлета плануюць сабраць каля 12 000 тонн збожжа. Землі тут урадлівая, сярэдняя ўраджайнасць вышэй за абласныя паказчыкі ў 1,5–2 разы. І па прагнозах чакаецца каля 50–60 цэнтнераў на круг. Стаўку тут зрабілі на азімыя культуры. Приходим к такому мнению, что все-таки азиме дает хороший результат, особенно тритикали. И сегодня процентов на 10, а то и 20 востребовано тритикали для спиртзаводов. И заявки сегодня есть. Пшеница продовольственная тоже востребована. На надвор'і ўскладаюць надзеі камбайнеры селекцыйна-гібрыднага цэнтра Задняпроскі, поле якога стала наступным прыпынкам у ходзе верталётнага інспектавання. Землі ўваходзяць у склад аршанскай інтэграцыйнай структуры. За дадзеным тэмпам плануюць справіцца з уборкай за 15–17 дзён. Сёлета прадпрыемства прырасло новымі плошчамі, а таму замахнуліся сабраць ураджай каля 120 000 тонн. І гэта пры тым, што ў минулым годзе іх каравай важыў 75 000 тонн. Гаспадарчы разлік тут адчуваецца ва ўсім. Уборка происходит в светлое время суток. Ночью сейчас пока не работаем, потому что и ячмени, и все, скажем так, имеет свойство набухать пока. Значит, два отряда. Вот на одном отряде мы стоим, и здесь из 7 комбайнов, и второй отряд 10 комбайнов. И на центральный ток, где происходит сушка, доработка и отправка на Аршанский КХП. Аднак не толькі жніво цікавіла Мікалая Шарснёва, як кормяць механізатараў, як выконваюцца правілы тэхнікі бяспекі, як паказваюць сябе маладыя спецыялісты ці задаволены работнікі заробкамі. Без увагі не засталіся штодзённыя пытанні, ад якіх, як і ад тэхналагічнай дысцыпліны, залежыць ураджай. Кадры, тэхніка, надвор'я. З 3 кітоў, на якіх трымаецца уборачная, зараз наракаць ні на адзін няма прычын. Тым больш, што сёлета рэгіён пачаў жніво раней тэхналагічных тэрмінаў са значным апярэджаннем у параўнанні з мінулым годам. Погода установилась, надо использовать максимально все, что для того, чтобы убрать хлеб вовремя. У нас не все использованы на сегодняшний день резервы. Это очевидно. Акрамя галоўнай тэмы жніва, Мікалай Шарснёў звярнуў увагу на корманарыхтоўчую кампанію. Для нашага рэгіёна гэты контур работ актуальны і ў жніўні. Віктор Праліч і Олег Чарняк. Навіны Віцебскі, Лёзнінскі, Дубровінскі, Аршанскі раёны.
Сёння адразу два экіпажы камбайнераў перасягнулі запаветны тысячны рубеж па намалоце. Александр Колпакоў з памочнікам Іванам Кіндыбайлам з гаспадаркі Северны, якая ўваходзіць у віцебскую інтэграцыйную структуру, і экіпаж камбайнераў з селекцыйна-гібрыднага цэнтра Задняпроўскай аршанскай інтэграцыйнай структуры Александр Камароў і Алексей Бяднёў. Зараз у вобласці 3 экіпажы-тысячнікі. Хутка і якасна. Наяўнасць высокапрадукцыйнай тэхнікі дазваляе аграрыям Віцебскай вобласці высокімі тэмпамі весці работы на палетках. Дзякуючы стварэнню ў рэгіёне інтэграцыйных структур, летась сельскагаспадарчыя прадпрыемствы закупілі 12 адзінак новай тэхнікі. З іх 3 збожжаўборачныя камбайны з 12-метровай жаткай. Сёлета яшчэ 14 новых высокакласных камбайнаў паступілі ў распараджэнне гаспадарак. У цэлым за 2 гады машынна-трактарны парк Прыдзвінскага рэгіёну папоўнілі больш за 30 адзінак высокапрадукцыйнай збожжаўборачнай тэхнікі. Если мы сохраним такие темпы, как в прошлом и в этом году, за 4 года мы, по сути, восстановим всю производительную технику, та, которая нам необходима именно для выполнения, для жесткого выполнения технологических работ. Вот мы к этому стремимся. Поэтому технику еще, поставки техники будут идти ежемесячно, практически весь этот год. Наяўнасць высокапрадукцыйнай тэхнікі, вопыт механізатараў і спрыяльныя ўмовы надвор'я дазваляюць сёння праводзіць увесь комплекс сельскагаспадарчых работ – жніво, нарыхтоўку кармоў, спашку і падрыхтоўку глебы пад будучы ўраджай. Асцярожна, дзеці! У Віцебску Дзяржаўтаінспекцыя пачала абсталёўваць нерэгулюемыя пешаходныя пераходы каля школ і гімназій дадатковымі знакамі. Так, на вуліцы Чкалова паблізу гімназіі нумар 8 з'явіўся сілуэт пешахода чорнага колеру з жоўтымі святлоадбіваючымі элементамі. А каля 3-й гарадской гімназіі на вуліцы Праўды ўстанавілі дарожны знак, на якім выява дзяўчынкі з паветраным шарам у руках. Такім чынам, Дзяржаўтаінспекцыя імкнецца прыцягнуць увагу вадзіцеляў да нерэгулюемых пешаходных пераходаў у раёне устаноў адукацыі, там, дзе часцей ідуць праз дарогу дзеці. Данные технические средства предусмотрены в первую очередь на профилактику детского дорожно-транспортного травматизма, то есть привлечь внимание водителей к таким пешеходным переходам, где массово переходят дорогу дети с началом учебного года. В дальнейшем, до начала учебного года, планируется еще установка данных технических средств на порядка 10 пешеходных переходов на наиболее интенсивных участках дорожного движения, где нерегулируемые пешеходные переходы. Новыя дарожныя знакі ўсталююць пакуль толькі на вуліцах Віцебска. У перспектыве яны могуць з'явіцца ў раённых цэнтрах па ўсёй вобласці. У Лепельскім раёне мужчына скраў асфальтаўкладачны каток, каб навесці парадак ва ўласным двары. Інцыдэнт адбыўся ў вёсцы Малы Поўсвіж. Спецтэхніка стаяла на ўчастку аўтадарогі, дзе вядзецца рамонт. Вяскоўцу ўдалося забрацца ў машыну, завесці яе і праехаць на катку каля паўкіламетра. Пры гэтым мужчына знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. У міліцыю звярнулася маці зламысніка. Яна паведаміла, што на ўездзе ў двор загразла дарожная тэхніка. В субботу, 28 июля, местный пастух возвращался с обеда в поле. Вдоль обочины стояла техника, у дорожных рабочих в этот день был выходной. Ранее неоднократно судимый мужчина, в том числе за угон, проник в дорожный каток, сумел завести его и проехать около 500 метров до своего дома, расположенного в деревне Малый Полсвиж. Мужчина находился в состоянии алкогольного опьянения, более 1 промилле. Свой поступок милиционерам он объяснил желанием разровнять и утрамбовать песок на выезде во двор. По данному факту возбуждено уголовное дело. Гэта не першы выпадак, калі ў дарожнікаў в вобласці крадуць тэхніку. Пару месяцаў таму быў скрадзены трактар МТЗ. Пазней яго знайшлі ў 30 кіламетрах ад месца здарэння. Мяркуемы зламыснік быў затрыманы. Ім аказаўся 60-гадовы мужчына, на рахунку якога не адно правапарушэнне. Да іншых тэм. У Віцебскім заапарку ратуюць барсука. Дзікая жывёла, якая занесеная ў чырвоную кнігу, атрымала траўмы. Хутчэй за ўсё, яна зайшла на вясковы падворак, дзе гаспадар вырашыў расправіцца з ёй далёка негуманным спосабам і нанёс рыдлёўкай траўмы галавы. Гадавалы барсук зараз знаходзіцца пад наглядам ветэрынараў. Если вы заметили у себя на приусадебном участке где-то дикое животное, которое вы не можете решить, какое оно и к чему оно принадлежит, пожалуйста, в первую очередь нужно обратиться в районную инспекцию природных ресурсов. А районная инспекция, она уже решит дальше, как поступать с этим животным. Не надо чинить самосуд.
хотя бы потому, что за это существует ответственность административная, где штраф от 20 до 50 базовых единиц. Барсук не першы звер-чырвонакніжнік, які трапіў у зоопарк з-за таго, што людзі з ім жорстка абышліся. Чорны коршун, арлан белахвост, рысь – усе яны апынуліся ў няволі з-за неабдуманых дзеянняў чалавека. Працягваем выпуск. Блакітныя береты, крылатая пяхота, лятаючая гвардыя. Сёння свой 88-й дзень нараджэння адзначаюць паветрана-дэсантныя войскі. У Віцебску месцам паломніцтва людзей у блакітных беретах па традыцыі стала 103-я асобная гвардзейская паветрана-дэсантная брыгада. На свяце пабывала і наша здымачная група. Дзень дэсантніка ў Віцебску сёлета пачаўся незвычайна. Ранкам ад плошчы Перамогі ў бок 103-й паветрана-дэсантнай, узброіўшыся дынамікам, адправілася гвардзейская калона. Хлопцы выконвалі страявыя песні і дарылі жанчынам кветкі. Прадстаўніц прыгожага полу падобны сюрпрыз уразіў. Очень неожиданно. Мы ждали этот день. У нас вот ребенок очень любит этот день. Он хочет стать солдатом, хочет служить в ВДВ. Поэтому нам очень приятно. Это праздник, который отмечают, наверное, в нашем городе с великой радостью. Отмечают все. И очень приятно, с утра поднялось настроение. Бліжэй да 10 раніцы ля варот дывізіі аншлаг. Адзначаць дзень паветрана-дэсантных войскаў ішлі цэлыя сем'і ў цяльняшках. Ад хлопцаў у блакітных беретах да ветэранаў падраздзялення. У адных ордэн чырвонай зоркі, у іншых медаль за баявыя заслугі. Спякота за 30, але дэсантнікі усміхаюцца, бывала і гарачэй. Мы гордимся тем, что вот наша 103-я гвардейская воздушно-десантная дивизия практически с первого до последнего дня провоевала в Афганистане, и где здорово отличилась, 8 героев Советского Союза, вот, очень много награжденных, десятки тысяч. Мы благодарим командование, что они тесную связь поддерживают именно с нами, с ветеранами Великой Отечественной и ветеранами войны в Афганистане. Пра гэтых людзей сёння складаюць песні, а яны кожны раз успамінаюць момант, калі ўступілі ў баявое братэрства. Усяго праз 2 месяца службы ёсць што ўспомніць і маладым хлопцам. Нягледзячы на тое, што да армейскай дысцыпліны яны толькі прывыкаюць, трымаюцца мужна і запэўніваюць, што трапіць у 103-ю было марай для кожнага. Тут получаешь неоценимый боевой опыт. Допустим, я за 2,5 месяца службы отстрелял более 700 патронов. У меня уже 2 прыжка. Один из них СИЛ-76. То есть, я думаю, вряд ли где-нибудь в другой военной части я получу такой опыт. Сегодня обязательно придет мой отец сюда посмотреть на меня, потому что тоже, конечно, гордится своим сыном, который пошел по его стопам в воздушно-десантные войска. Для большасці дэсантнікаў 2 жніўня сямейнае свята. Таты, матулі, родныя і любімыя. Сёння яны побач. Ждем сегодня впечатлений, радости, и встречи с сыном. По поводу армии мы всегда говорили, что должен пройти этот путь, этот шаг, должен все узнать, что такое армия. И когда ему сказали, что он пойдет в ряды ВДВ, был просто в восторге. По внуку соскучились? Да, даже очень. Я его сильно люблю. Сегодня рады будете увидеть? Да. Свята ў дывізіі пачынаецца з пастраення і ўзнагароджвання лепшых. Пасля ўрачыстага набажэнства віншаванне ад камандзіра Вадзіма Шадуры і намесніка старшыні Віцебскага аблвыканкама Владзіміра Пеніна. Далей сапраўднае шоу, баявыя машыны, парашуты, зброя, грукат тэхнікі, стрэлы зенітак і гулянні да позняга вечара. 2 жніўня маладым байцам у блакітных беретах па традыцыі жадаюць чыстага неба, а яны будуць спадзявацца, што выконваць аперацыю давядзецца толькі ў навучальных мэтах. Артур Смалякоў, Леонид Табола, навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці чакаецца пераменная воблачнасць, ноччу без ападкаў. Днём на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы, месцамі навальніца. Вецер заходні 3,8, пры навальніцах парывы да 14 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 13-18, днём ад 26 да 30 градусаў цяпла. У Віцебску чакаецца пераменная воблачнасць без істотных ападкаў. Тэмпература паветра ўначы плюс 15-17, днём
27-29 вышэй за 0.